Еп, стрым пачалі. Вітанашкі. Усё. Нават гук пайшоў. Вітанашкі ўсім, добрая раніца ў чацвер. Працягваем з вами серыю стрымаў. Як заўсёды чацвер будзе ў нас Long Dark. Я ўчора, дарэчы, узгадваў, дзе мы там скончылі, спатрэбіўся час, каб прыгадаць сабе, дзе мы знаходзімся. Ну, якім месцы. Я толькі потым праз доўгія раздумванні уцяміў, што мы ж схаваемся на вось гэтай спустошанай зоне. Фуя гідка. Бадзяемся. Вось. І раніца, так? Давай сядзець, спаць, не спаць. Вось сядзець, прывіцца. Наколькі я памятаю, кавалак мяса я пакінуў за тою адтулінаю, правда, не? А што наконт вады? Вады не так ужо і шмат. Вось тут наш кавалачак ласінага мяса, так. Альсевіч, вітанашкі табе, шаноўны. Так што працягваем, будзем замалёўвацца, як толькі нам надвор'е гэтае дазволіць. Наступная наша мэта — гэта дайсці да той базы. Там у нас можа быць пара ваўкоў, там у нас можа быць нават мядзведзь завітае ў госцейкі. Вось, ну але што зробіш? Думаю, пасля Crysis Warhead перакласці Bioshock Remaster, калі мне атрымаецца. Ну то будзе выдатна. Чакаем, тут няма чаго што рабіць, толькі чакаць. Ну што, можа спынілася ўжо завіруха, не? Во, выдатна. Зараз мы можам прайсці далей. Так, я б хацеў вось толькі тут залатаць. Мне трэба вось гэты востраў. Тэмпература дазваляе, у нас там былі ваўкі, я памятаю, сцежылі два. Вось яны тут цяпер. Вось. Так, Bioshock Remaster, кажаш. Я ўжо не памятаю, шчыра кажа, я не гуляўся ў яго. Вось, можа будзе нагода, дарэчы, і прайсці ў такім выпадку серыю Bioshock. Іх там 4 часткі ж выходзіла без DLC, калі лічыць. Цікавы той востравок. Лёха, вітанкі. Спадзяваўся на сталкер. У сэнсе спадзяваўся на сталкер, што ты маеш на ўвазе? Што будзем гуляць у сталкера, гэта? Каменчыкі валяюцца. Я памятаю, тут нейкі лут быў. Яшчэ, можа, нейкая мясціна, дарэчы, для замалёўкі. Нэне, мабыць, ужо перакладаў Infinite. Ой, я не ведаю, хто такі Нэне. Вось. Магчыма, трэба паглядзець на гэтых месцах, дзе выкладаюцца пераклады нашы. Тут, тут соль, глядзіце. Што тут, нічога няма? Морачка толькі. Так. Не, дарэчы, цікава, што на распродажы быў не сталкер зараз, а на распродажы з'явіўся Лара Крофт. Добрая такая зніжка была, 90%, то я набыў сабе 2 часткі. Гэта дзеля таго, каб рабіць відэа на ютубчык. Мне падабалася праходзіць гульню, потым субтытрамі дадаваць. Сюжет перакладаць. Так, і што мы тут маем?
Нічога. Ніякай табе зоны для замалёўкі. Такая велічэзная прастора. Галінкі. Ну, кромкачоў такім надвор'і не лётаюць, таму трэба так ісці на вобмацак. Вось там наш лось ляжыць. З улікам кепскага надвор'я было б няблага яго яшчэ там растрыбушыць крыху. Бо мне падаецца, у нас замала мяса будзе тут. А з іншага боку зараз мы завалім ваўка. Там далей мусіць быць мядзведь. Бок мяса мусіць быць у нас усё ж такі. А так ён пераклад не выклікаў? Што значыцца пераклад выклікаць, гэта як? А, не выпускаў. Не выпускаў. Типу ён для сябе толькі зрабіў, атрымліваецца. Так, там нешта даволі буйное такое, я гляжу пад скалою. Ці гэта проста пляма на скале. Не, гэта воўк. Гэта воўк. Вось гэтак ён як мядзведь выглядаў, занадта буйны быў. Так, ну і што тут? Абсалютна нічога. Вось яшчэ другі чал. Так, мы замалявалі мост, мы замаляваліся тут, падаецца, правда? Так, мы карабель гэты замаляваць паспелі. Трэба ісці туды. Падалося, што гэты клыбае. Але ж не. Так, трэба не забыцца, што вось тут яшчэ бадзяга ходзіць. Ты што, баішся? Ну, паскуда ты. Ну, то ён пабег, адпаведна. Нам трэба проста ісці і замалёўвацца. Так, тут у нас яшчэ выйсце з шахты будзе, з капальні. Без соніка шкада, што трэба будзе запалашку выкарыстаць. Тут у нас ніякіх скрыначак няма. О, ля што ёсць. Ну і... Так, кітабойная станцыя. Давай агледзімся толькі. Таму цікава, ты не пускаеш мяне. Агледзімся, каб не было ніякага мядзведзя. Ваўка, ды потым замалюемся, адпаведна. Так, нічога не шабрушыць. Замалёўваем. Так, хата разбурана. Нейкая, дарэчы, тут цікавостка. Ізноўку збіраецца бляха. Гэты снег ісці. Толькі што была завіруха. Так, тут па сутнасці толькі дровы. Мне падаецца, мы тут ужо луталіся. Таму што мы сюды прыходзілі за... О, вітаем, сумавалі. Та ты шо, вырва, вітанашкі. Гэта прыемненька, што сумавалі. Гэта добренька. Пакуль вы сумавалі, мы працавалі. Працавалі, дзіця ў гэтую школу вадзілі.
Такія ўжо канцэрты гэтае дзіця выдавала, што проста шалець. Вось, але разам перамаглі, ўсё нармалёва. Бля, ну ты калені падымі, дзеўчына, ну. Які сорам. Так, вось мне здаецца, што недзе тут мусіла быць гэтая скрыня. Як гэта зарыентавацца па гэтай мапе? Вось, мы тут. Мы тут. А скрыня дзе? Незразумела. Рыцан, вітаначкі. Руку падымаў, не хоча вучыцца, не хацеў ісці ў школу. У першы дзень, карацей, вось у аўторак гэта было. Блядь, хлопцы, нам гамон. Сука, просто блядзіна. Гаўна кавалак. І нема куды было схавацца. Блядь, жыві. Дзеўчына, жыві, малю. Gotta stop the bleeding before it gets worse. Сука. Ой, бля, курва. Але ж падраў ён 100% ўсю вопратку. Я ж аглядаўся. Курва, ну што ты робіш, гульня? Ну як гэта магчыма? Ну вось ён падраў нам, бачыце? Мінус падкладка. Нагавіцы. Ну футра яшчэ добра вытрымае, але ўсё астатняе. А шалець, проста вось тут з'явіўся, вы разумееце? Ну як жа ж так? Ён проста рэснуўся вось тут на гэтай кропцы. Ён ніадкуль не прыйшоў. На базе, тут за гэтымі чанамі. А шалець. Ой, бля. Так. Не, руку не падымаў, Лёха, калі што. Просто моцным словам так уцяміў. Дэкстер, вітаначкі. У вагоне будзе скрыня? У вагоне скрыня? У вагоне маеш на ўвазе вось на гэтай платформе, правильно? Ось яно. Ха-ха, дзякуй. Неспадзяванка, не кажы. Не кажы. Так, добра, нам трэба яго залутаць нейкім чынам. Так, прынамсі трэба будзе з яго скуру зняць. Пайсці закінуць на гэта... на сушку. Я бачу, там недзе страла ляжала моя. О. Пойдем будем граць спачатку. Так, як назваць сиквел Long Dark? Другая частка, ці яна так называецца? Так, это у нас
для сушки, правда? Курва, выскочыў, як ён, га? Выдатна. Яго атрымалася. Так. Что там далей? Хто там што пісаў? Вітаначкі, вітаначкі, цмок. Я не мёд, паскуда, я не мёд. Ты яшчэ напісаў. Памятаеце, у дзяцінстве было такое, куда фіга, туда дым. Ось так і тут. Вось, амаль у ока патрапіў. Ну, кагосьці страла ў калені, у медведя страла ў носе. А, дарэчы, каб у нас быў лук моцны, які чарцёж мы здабылі ў нашага гандляра, то, мабыць, маглі б і забіць яго з аднаго стрэлу. Вось, але ўжо як ёсць. Так, падкраўся незаўважна. Курва. Разумееце, каб ён яшчэ з'явіўся недзе на адлегласці нейкай, то можна было б вось сюды ж і дабегчы. Бо я ж намагаўся пабегчы сюды, але ўжо потым адразу зразумеў, што не атрымаецца. Таму павярнуўся і стрэляў. Ось, але як ё. Што ў нас там па... У нас хуценька будзе ноч. Нам прыйдзецца тут затрымацца крыху, паспаць. Мы за ноч сабе траціну здароўя адновім. Бляха, 50%. У нас да халеры гэтых яшчэ. Гэтыя кідаем. Пакуль што так, мабыць. Гэта толькі дзеля таго, каб проста дацягнуць нам зараз гэтага медведя да месца, дзе будзем смажыць, бо прыйдзецца распальвацца. Таму што ў нас няма і бляха 3%. І 49. Ой, але ж ён нас падраў. Але ж ён нам сраку надраў. Так, медицина так. Добра, 12-7. Хадзем. Хадзем зараз. Скінем з сябе дровы. І вугаль. Там каля бочкі. А можа сюды, слухайце, бочку прынесці. Мабыць, так і зраблю, бо ложка тут ва ўсялякім выпадку няма. Во. І вось гэта пацягнулі. Так. Медведь падкраўся, гэта я бачыў. Хіба сэнс гулення ў тып, каб жыць, пакуль не памрэш? Ну, так. Гэта ў гэтым. Максімальна доўга выжываць. Так, готово. Сюди ми зараз кинем. Це маємо. До речі, дров не так уже і шмат, але прийдеться пакуль що ось так обійстися. Так, усьо, ці не усьо. 36. Что можна ще покинути? Ежу лепш наверх занести. І ножовка нас потребуется зараз разрабляць гэтага хлопца. Гэта можна скинуть. Ну, по сутнасці, пакуль усё. Потым, пакуль будзе смажыцца медведь, дык мы сабе гэтае. Ой-ой-ой.
7 хвілінок. Мы адрамантуем нейкую вопратку сабе, прынамсі. Давай яшчэ 2. Вось так у школу хадзіў а 5 раніцы ў версенскую завіруху з лукам і стрэламі. Лічу, што не. Лічу, крыху было лягчэй. Так, все, хадзем грэцца. Пакуль мы гэтага пакінем хлопца. Нас там дроў павінна хапіць да ранку. I can't feel my feet. Так, ось сюди давай. Так, давай только палку. О, блядь. Ой, придурок. Там же ж запалки стояли. Ну что ты робишь? Валера, ось так пропускаешь гульню. Навычка просто на нуль сыходить. Один только. Третья, добра. Медведь стейк, есть такое, так. Фей, вітанки. Так, сторонки книг можно было б заховать, мог спотребиться на інший випадок. На той випадок, коли м'ясо буде недостатково приготовано, так? Драўніну, книгу. Ось так зробимо. Одну палку покинем. Ну что, ходим далее, позбираем медведика. Медведь стейк у меню Макбай. Набыл бы себе такие. Бля, як температура полетела вниз. Довольно холодно уже. Так, а вось гэта голос бы волка. Якой пришел тут на наш пах. Где там наши речи? Треба ж позбирать все. Not sure I can carry much more. Так, это хай сохнет. Все, все, все. Так, тлушч. Нет, тлушч я уже скинул. В воду лясь. Так, калі кушнярскі ножик будзе ў хэпі мелі, тады згадзіўся б. А без ножика нават не прапаноўвайце. Так, у нас есть 53 хвіліны. Давай паглядзім, што мы можам сабе адрамантаваць. Вядома, у нас гэтага няма. Але вось гэтае мы можем, правда? Бо у нас ёсць 22 хвіліны. Давай. Добра. Шкарпэты я б не чапаў, гэта скура патрэбная. Вось не памятаю, скура была у нас там на
нашай базе на паліўнай станцыі ці не. Гэта дакладна было. І медвежая скура была. То бок мы гэтую адрамантуем. Халера, мне палені і скуры 2. Бо зусім халадно. Закіпанне 28. Штосьці, бляха, цёмна. Ні халера не бачна. Вогнішча нібы маецца. А нібы без сэнсу, што яно маецца. Wonder if I can drop any of this gear. Пункт запустення. Как тебе лихо. Так, ну, медведя забили, значит, месяц будет спокойно. Можно будет бодяться. Только ваўки застались на этой мапе. Так, поколь 2 литра попить. Эу, не то, 27. Трэба ж оленя норовиться. Так, так. О, паўночнае зянне пачалося яшчэ. Да. А я б хацеў, дарэчы, медведя парэзаць. А у нас тут ваўкі былі. Зараз парэжам мішку. Пойдзем паглядзім, можа камп'ютар тут маецца які. Так, Aurorus Borealis локалізавана на нашай кухні. Да. Конечно, у нас мяса зусім мало. Так, тут же ж на версии у нас компьютер, может быть. Я помиляюсь. Так, кабинет не тут, в соседнем покое. Ось тут. Что покажешь? Только что приземлился на острове Великого Медведя, Deep Wild. Закинули меня з континенту на гідр-самолете. Нагадаю, что буду недоступны цягам наступных 2 тыдняў, калі ўсё пройдзе так, як яны абяцаюць, я мушу павярнуцца новым чалавекам. Гэта што, нейкае выпрабаванне для кагосьці было? На выспе сядзець тут. Так, а что у нас тут? Кашуля. Так, так, так. Значится, мабыць, мы соль пакінем унізе вось тут, каля бочки. Что нам не тягать с собой, правда? Так, что маем? Давай далей. У нас тут медвежатины кольки.
4 кавалачкі. Ну, нават больш. Раз, два, 3. 6. І там у нас яшчэ было, правда? Можа не. Давайте. Не, пакуль гэтага хопіць, вады лепш паставім. Ось апошняе мясо. 43 хвіліны. Каб у нас апроч мяса яшчэ была вода тут, так. Так, готово. Готово, готово, готово. Па сутнасці ўсё, мы запарыў сабе вады, наколькі гэта магчыма, потым яшчэ гарбаткі возьму аднаўляльнай, каб у нас здароўе падрасло крыху болей. І будзе шикарна просто. Wonder if I can drop any of this gear. Давай 2 літрыкі, акурат такі. Ось і гэта апошняе. Так, правда ж? У нас там, до речі, по запалках 8 запалок засталось. Холера. Давай третю. Третю нам повинно хапіць. О. І зараз зробимо собі бярозу. Подимай. Так. Готово. Все, бахнули и лягаем спать. Траціна приблизно чверть здоровья повинна обновиться. Так. Раніца? Ого, нават не раніца, нават дзень. Добра. Здароўе аднавілася настолькі, што мы можам перажыць нават наступную атаку медвежью. This pack is getting kind of heavy. А гэтага хлопца я б яшчэ пакрэмзаў бы, каб сырое мяса тут ляжала. На той выпадак, калі мы раптам яшчэ сюды зойдзем калі-небудзь. Ну што, сядзім? Чакаем, пакуль завіруха скончыцца. Не, шуміць нібы. Шуміць. Холера, бляха. Да. Мы тут надолго захрасли.
Ты кусенси, блядь, 2 дні запар ты будешь заверуху мне тут показывать? Ты ошалела? Просто ни у якія брамы. Може, хоць на вечер отпустишь, не? I'm not sure I can carry much more. Вось те тобі кажуть. Давай. Сюди ходи. Воды кольки. Давай сюди. 43 килограммы. И мы, блях... у меня ж там за походню до холера. Толькі праз гэта. Все, ходим. І ось я быў упэўнены, што вось тут няма праходу, а бачыце, сляды вялі неяк уздоўж гэтай вось выплоту. І ось як мядзведзь тут апынуўся. Як ён прайшоў тут. Ці ён з лёду прыйшоў. Ну так. Так і ёсць, ён вось тут і прайшоў. Што там за дрова ляжаць? Рэйвен, вітаначкі. Зіма нарэшце. То хутка будзе, нічого. Гэта ж пытанне часу толькі, магільшчык. Колькі тут таго лета засталося, ось скажи мне. Зусім нічога, правда? Халадно, кажа дзяўчына. Дарэчы, паколькі у нас тут сонейка ззяе, то можна сабе распаліць вогнішча побач з намі. Ледзь дачакаўся канца лета, сапраўды яно было часам паскуднае. Я вось тут з табою згодны. Гэтыя плюс 40 яны нікому не патрэбны. Рэчыва яшчэ трусы ё. Можна пазабіваць сабе па кішэнях, параспіхваць. Gotta warm up somehow. Што не кажы, але лепшае надвор'е гэта 25. Больш не трэба. Разбураны мост, кажуць, можна замаляваць. Лічу, што трэба замаляваць у такім выпадку. Толькі мы зараз тут. Палутаемся крыху. Я памятаю, што калісьці тут казалі, што гэта будзе пераход чырвоныя інструменты які я ўсю гульню шукаў, так і не знайшоў, і прыйшлося ў гэтага у гандляра купляць. Давай, што такое? Што перашкаджае, чаму мы не можам? Бурбай, вітаначкі, шаноўны. Як, хлопцы, вашыя справы, што цікавага адбывалася ў аўторак і сераду, калі мяне не было? Толькі не палку, давай кедравыя закінем, мусіць быць цяплей, правда? Freezing. 4. Плюс 4 толькі даеш, плюс 5. Давай. Я хотя бы пол-литрика себе поставил. Вода мается. Бля, и температура все равно не поднимается, как належит. Пячора и пячора.
А во, бач, першую пячору. Пойдем у пячоры. Что ты тут нам прапануеш паглядзець? Без вугалю ніяк. Вуголь толькі нас ратуе ад такой тэмпературы. Таму што вопратка. Ага, гэта мядзвежая пячора. Бачыце косткі. Так. Дзень незалежнасці адбываўся. Было такое, было. Я зафіксував ідеальне надвор'я нават за скриню сайт, каб не забыцца, і там не 25. А што ж там тады? Чакай, там няма ніякага праходу вось туды направа, потому што дзве пячоры я неяк зафіксаваў тут. Не, тут няма. Нібы па вадзе гэтай можна хадзіць пад мостам. А что там? Калі я правильно зразумеў, у нас акурат такі ўнізе там пячора другая знаходзіцца. І вось караскацца трэба туды наверх. Не, дакладна не наверх. Так, мінус 25 адчуваецца як 14 з ветрыкам. Троса мы гэтага залутаем, але на адваротным шляху толькі. Ну, такое, ладновато, 14. Думаю, што мы хадзілі ў мацоўню, дарэчы, калі было 14, і, шчыра кажучы, я падмерз. Хваляваўся нават, каб толькі не прастудзіцца. Во, добры дыягназ знік, гэта выдатна. Машнінскі, вітаначкі, як твае справы? Хутка з'явіцца дадатковая інфармацыя? Па радыёголас? А то я ўсё чакаю. Крыху шупшыны нават расце. Прыемненька. Так, а пячоры другую я не бачу. Вадаспад. Давай вось так зробім. Наколькі я памятаю, 25 хвілін яно мне дазволіць. Вадаспад, так. І зазьмола, гаўняшка.
Чакай, пячора прагрузачная? Нішто сабе. А куды яна вядзе? It's getting kind of heavy. Пячора ў запусценні. А куды яна вядзе? Я щось не памятаю таких пячор тут. Мо яна пераходная, слухайце. Косткі ляжаць. Тут же ж не можа быць яшчэ аднаго мядзведзя. Што мы тут па ягонай тэрыторыі бадзяемся. Гэта воўк. Як там было? Гэта зайчык? А гэта зайчык. Воўк. I can barely walk with this much gear. Не стагні, малая. Дзе ты? А, вось ты. Это ён за нами пайшоў, сабака. Са спіны вырашыў. Кіжуч сыры. She's been here a while. Так, ну мы рыбу ўзялі, ты дзе там? Блядь, дзевчына, ты заебала, шэра кажаш, даставаць каменьчык гэты пастаянна. Так, ну ён мусіць падохнуць, ён крывіць ва ўсё. Ён толькі далёка ад нас не адыходзіць, таму што мы кіжуча падабралі. Гау-гау. Так. Дзякуй, што якасць знізілі да 720. Гэта якой халеры? Адкуль такое? О, слухайце, а калі вось так зрабіць? О, выдатна. А то і ўсё запалкі ды запалкі. Да падохне ты ўжо, заенчыў ён бегаць туды-сюды. Ну, бачыце, крывяка з яго ліецца. Ось так, рыбу мы тут пакінем, каб ён за намі не бегаў. Ух, нішто сабе. І тут косткі. I'm not going to be able to carry this load for much longer. 2 аленя задушыў ён тут. А як яны тут з'явіліся? Яны падаюць праз гэтую адтуліну? Што? Ну, нарэшце ён здохнуў проста. Как телеха? Холера взяла дзе якая? Так. А гэта сляды самі ведаеце каго. Бачыце? Што гэта за пячора?
Так, калі сляды ў нас тут, хутчэй за ўсё, ён прыйдзе адсюль. Медведь у гэтай пячоры. Я, шчыра кажучы, здзіўлены. Come on, little fire. Come on. Так. А як так у адной пячоры змясціліся і ваўкі? З медведзем я нешта не разумею. Вось гэтага прышпілу. Ну гэта ж медвежье. Волк там падох. Один 1,8. 7 хвілінак. Мне б, дарэчы, сабраць з іх скуры. Скуры патрэбныя мне. This pack is getting too heavy to carry. Ну штосьці, бляха, ведаеце, ажно страшна крыху. 9 хвілін. Так, а больш ніякіх шляхоў нікуды не ідзе. Сляды маем, а жывёлу не ма... Ці гэта ваўчыныя сляды? Чаму такія буйныя ў такім выпадку? Не, ну атрымліваецца, што ваўчыныя. Потому што больш нічога няма, пераходаў няма, закуточкаў няма. Barely walk with this much gear. Так, адзінку маем. Усё, давай, тут 18 хвілін. Забіраем скуру. Мабыць, вантробы таксама яшчэ зрэзам. Пацягнем гэта ўсё на базу. І калі зацягнем на базу, там паглядзім, што ў нас засталося яшчэ па гэтым з замалёвак. Якія зоны. Так, додаем паліва. Так, давай скуру таксама падсушым. Я так разумею, мы тут будем спать. Где ты тут лежал? Валера, тебя бери. Двадцать 35, давай.
можна дадаць, трэба дадаць. Адзін пазбіраем яшчэ соль. Цікава, у гэтай пячоры ваўкі аднаўляюцца ці не? I'm not gonna be able to carry this load for much longer. Так, тут готово. Гэта нам усё трэба будзе вынесці ажно да пачатку пячоры. Так, 8 хвілін. Добра. Давай яшчэ. Таму што аленяў мы тут залуталі, і гэтага бляха ваўка, вядома, мы зараз таксама залутаем. Ось, так, што ў нас яшчэ там застанецца? Па сутнасці, калі мы нават будзем сюды ўваходзіць, а нам па сутнасці сюды і не трэба будзе ўваходзіць больш ніколі. Во. Так, мяса алень не маем. Адпаведна, вось толькі гэтае. Больш нічога мне не трэба. З яго. Так, это забирай. Тут у нас что? Мясо дай. Забираем. Забираем. Так, вось гэта варта было б усё перанесці. Так. Як бы нам тут гэта зрабіць? Акуратна. This pack is getting too heavy to carry. Пайшлі. Не скуголь. Так, гэта былі ваўчыныя сляды. Чамусьці яны такія велічэзныя у паветры вісяць. Я падумаў, што можа мядзвежыя. Так, о, добрая пляцоўка, каб усё сушыць. Так, і сюды пакінем скуры. А сюды яшчэ гэтыя галіначкі. Оп! Усё, шыкоўна. Тут мы сабе ложак пасцелім. Оп! Выдатна. Штось яшчэ? У кішэнях можна скінуць, не? Но гэтае не трэба мне. Дакладна.
инструменты, памятаю, были его. Да. Бог, это я скинул. Ось так. О, легче одразу. Поскакала молодуха. Так, тут у нас засталіся только гэтыя рэчы. Не, чекай. I'm not sure I can carry much more. Ще давай возьмем. Пошли. Так, соль куди? Куди пакуль що? Сюди, мабуть. О, чекай, там були ще походні старі, я пам'ятаю. Так, і засталася соль. А, во, кежуч ще. I wonder if I can drop any of this gear. Не пам'ятаю, покидав поході, не покидав. Не покидав. Так, усё. З лутанням скончили. На всякий випадок гэта хай ляжить. Може нас тут завіруха зачинить. Придеться його залутати і з'їсти. Давай сюди. Так, давай їжу покуль сюди. Оп. І соль покуль сюди. Хлоп. Так. Что мы докладно с собой возьмем? До речі, може покуль посмажить його. Так, это мне нахер не треба. Это застанется тут назавсёди. Цвікадьор. Ось гэта хай так само тут стоїть. Где кто тут рыкнуть себя? I'm gonna need to rest soon.
Давайте посмажем рыбу. Come on, little fire. Треба ще докинуть. Так, наскільки я розумію, нам треба 2 палки закинуть. 20, 29. Ось так. Оставим давай водицы. Ну так, давай. А тут протягнем. Так, все, пора спать, класть по 11. Тут хай все сохнет. Воды бахнули. Спать легли. Так. Дозаправилися. Треба зараз ліхтаром собі все підсвітити, бо нам треба вже отсюда вести. Ей, воу, чекай. Поднимаем. Забираем. Може, ведаєте. Pack is getting kind of heavy. Я нам з нами потрібність. Я огулом у гэтую печору повернуся коли-небудь. Мабуть, не. Я гэтую ежу лепш з собою заберу туди. А ось тут покину тільки гэта. $1.07, ось так. Что по вазе? 50. Ты холера? Для холери питання нема. Ну добре, ми сюди раптом що повернемося до тільки за солью. І не ведаю тільки на що ми тут будемо щось солити, але то, що залутано, то будемо пам'ятати, що воно тут лежить в этой печорі. Так, як почуваємося, що там у нас? На дворі говна. Відомо, що говна. Давай ближе до стенки. Може від ветру врятуємо. Так, трошечки його. Это я каменьше крапнув, що для труса подрихтував. Зараз ми його тут This much gear. полюємо криху. Jesus, this is cold. Ладно, все разодрано, но... Lost carrying.
Так, малеча, што бяжэш да мяне? If I'd home, we'll warm up soon. Мяу. Все, пайшлі. Не памятаю, ці быў тут яшчэ адзін. Нас цікавіць пад'ём. У снезе тут жа ж быў, правда? Мы сходзілі ўніз вось тут. Тут явно збіраецца на завіруху ўжо. Мабыць, мне яшчэ адно-два места засталося замаляваць. Каго толькі паглядзець будзем. Где ты? Кто ты? А, ты там. Ну то што, ён ідзе да нас? Ён згубіў цікавасць. Не гырка, значыцца, згубіў. Але вось ці ідзе ён сюды. Хе-хе-хе. Будеш ведаць, як гыркаць не на тых. I'm not going to be able to carry this load for much longer. Собака паскудная. Так. Ну, ніби тут бяспечна ўжо. Плюс-мінус. Не, яшчэ адзін. Бадзяга. Так, мясо. Нерас 2, рыбу 3. Іншае сюды. Яшчэ адна ваўчына засталася, якую трэба будзе крыху прыжучыць. Так, дровы нашыя, вон. Скоры сюды. Вантробы. Шипов. Все сюди. Труса повернуть. Так. Не памятаю, мы взяли штосьці за... Не, не взяли. За соли. Так. Трус, ты где? Much more. Это не то я. Усё. Так. Ёсць некая магчымасць у нас 11. Не, занадта доўга. Занадта доўга яно будзе сохнуць тут. Трус, я так разумею, таксама будзе доўга сохнуць. Когда не добіў медведь. Паскуда ты. Ну што ж, дзякуй.
А чаму мы смярдзім, дарэчы? А малявала у нас, што один пункт смярдзення у нас ёсць. А, вот чаму. У кішэні трус ляжыць. Усё, тут няма нічога. Трэба знайсці таго хлопца. Шэрага блахастага, які ад нас збег толькі што. Вось так. If I can drop any of this gear. Так, ну і дзе ты? Гаўняшка шэрая. Там што, нейкая шафа ляжыць? Што гэта? А, гэта паддон. Не, паддон мне не патрэбны. А што мы тут на вуліцы скінулі? Вугаль? І што сабе? Так, добра, хутка будзе яшчэ адна ноч, і мы павінны аднавіць сабе ўсё ХП. Так, чаму у нас надвага? А ну давай. Што здарылася? 42 чамусьці. Чаму? Крыху дроў ёсць. Гэта сюды трэба паставіць. А дакладней пакласці. Давай так. Але гэта не ўсё. Вось гэта я магу. Рамонт 5 патрабуецца, зразумела. Man, this pack is getting kind of heavy. О, інструменты. Не, інструменты не тычацца. Інструменты не тычацца. Дык чаму ж такая надвага 42? Паходняў не шмат. Паходні я вытраціў зараз у пячоры ўсе. Але чамусьці цяжка. Вугаль. Вугаль у нас ёсць. Але гэтага не шмат, слухайце, 1,8. Тры сабе пакінуў. Містер 8-біт патата, вітаначкі, шаноўны табе. Як твоя справа, што цікавага? Хутка мяне запросіш у дактары? Так, на тэлебачанні. 5 гэтых. Не разумею. Мы сюды ішлі, у нас надвагі не было. І была, я ўжо не памятаю. А, во. У нас тут на інструментах праходу далося. Не бачна? Ну, давай вось тут пакладзем сюкадзёр. Якое тебе? Ты казаў. А, не, гэта незнарок, выбачаюся, незнарок казаў. У мінулую пятніцу. Што гэта? Захопіць уладу. Пасадзіць дзеда, каб навіны чытаў. Так, я вось і цікаўлюся, калі я ўжо навіны гэтыя чытаць буду. Так. Ну, все равно, бляха, 10 граммов гэтых. Как бы лихо. Давай. Так, тым часам мне трэба праверыць, якія ў нас яшчэ замалёўкі. Гэта ў нас па-ангельску картограф. Вось я ўжо не памятаю. Не памятаю. Як ён там называўся? Faithful, во.
Так, я дзеля такого нават тэлевізор бы зноўку пачаў глядзець. Сапраўды. Шмат хто пачаў бы глядзець. Так. Шукаем нашу лакацыю. 11 трэба было замаляваць. Так. Заблакаваны хайвей. На самым пачатку гэта мы малявалі. Так, гэта мы малявалі. Потым у нас зламаны мост. Гэта было апошняе, што мы замалявалі, так. Гібернія. Так, гэта у нас акурат такі завод. Тэрыторыя заводу. Замалявалі. Кейтіс. Локейшн. Секлюткона. Ага, мне трэба будзе заехаць яшчэ ў кут. Да Кейт. Малы востраў. А малы востраў у нас, дарэчы, не даўся. Нам трэба падысці на яго, так. Маяк. Маяк мы замалёўвалі. Потым трак мэта мы замалявалі, я памятаю. Каменную гэту цэркву замалёўвалі. Рікен нейкі замалёўвалі. Гэта у нас Coal Mine. Region 2 Abandoned Mine. Трэба зайсці, і Waterfall я замаляваў. Дакладна 100% нам трэба замаляваць яшчэ дзве лакацыі. Адна з которых знаходзіцца непадалёк адсюль, а другая каля карабля. Нават дзве каля карабля. Давай тады спальнік у нас з сабой? З сабой. Пойдзем. До конца дня мы мусім гуляць усё белае. Усё белае гэта кепска. Але хадзім. Давайте спачатку падыдзем да шахты. Замалюем яе з дзвюх бакоў. Упс. Яшчэ на адзін бадзяецца, но ён нам не перашкодзіць, наколькі я разумею, таму што нашы шляхі задалёка ад яго будуць праходзіць. Ладно. Ладно, дзяўчына. З разадраным футрам хадзіць. Ось наш пераход. Замаляваліся. Так, ось, добра. А, гэта я ўжо... А чакайце, і тут нешта... Мементу хіт мы пропусцілі. Трэба павярнуцца да вадаспаду будзе. Каля вадаспаду яшчэ нейкая скрыня была.
согреваемся, пойдем далее. Тут ложек был, чи не был? Не памятаю, есть ложек. Пойдем зараз пошукаємо ту скриню каля водоспаду. Пакуль тут ще дозволяє надвор'я. Лепш трошки більше провести часу каля гэтай мясціны. Бяспечней. А вже потім рушить туди до корабля того і до малого острова, а вже потім до кута Кеті. Я, до речі, його не лутав, не заходив туди. Може ще який трус буде? То ніяк не гэта нереалістична трымалася, што один трус бегаў па лёдзе. I'm not sure I can carry much more. Так. Тут я прайшоў, ще не бачыў, каб нешта было. Можа, недзе бліжэй вадаспаду? Ці ось тут? Под каменьчыкам. Адзначыліся на купцы гэтай. Так, тут вялікая галіна ляжыць. Тут мусіць быць такая шэрая скрыня, як і там была ў вагоне. На платформе гэтай. Ось тут, типу, каля водоспада. Може, наверх сидя. Ні, нема. О, соненька. Под каменьчиками так само не бачу. І зліва нема. Ну, блин. Шкода, что я могу сказать. Где она тут может быть, гэтая скрыня? Каля уваходу. Нічого нема. Так. Хтось її. Давай зробимо зараз собі походню, як теплее було. Oh, yeah. That's a good one.
Что, все равно холодно. Даволі дзіўна з паходнім, але тым не менш все равно мерзне дзеўчына. Усі на лёдзе бачу. Тут яшчэ штосьці. Гэта рыба хутчэй за ўсё, а гэта... Рагостая. Толькі не то які. А гэта не рыба, гэта тканіна. Лекі? Так, і дровы. Дрова придадутся. Так, тут же бяспечна бадзяцца, наколькі я памятаю. Где? Так, а там что такое, лодка? Так, ну вы-то на что полетели, куды? Змяняться будзе надвор'е, кого только вики-бог. Так, а вось тут уже рыба, гэта... Блин. This pack is getting too heavy to carry. Это уже не благо, вовчина пачула нас, ідзе ў наш бок. Нічога, мы яму праміж вачэй-то прапішам стралой, раптам што. А гэтыя кіжышы я лепш пакінуў каля вось гэтага карабля, праўды. Раптам мы будзем дзе хавацца то ў ім, адпаведна, і будзе ежа, каб прыгатаваць сабе. Не, воўк не чуе нас. Стаіць на месцы. Лось знік. Ну, уже так, уже 3 дні мінуло, там і знік. Так, ходім на малую гэту выспу. Так, олень з'явіўся тут, але ж тут былі трусы, наколькі я памятаю. Яны мо на іншы бок пераскочылі. Яшчэ адзін олень. Белконтент, вітаначкі, віталь, спадар. Дзе нашых 40 гледачоў, як было раней? Ну, яно, па-першае, было... як гэта? Не сістэматычна, давай так. Правда ж?
Гэта быў які, можа, 3-4 раз, калі 40 гледачоў збіралася. Але я не разумею, мабыць, ёсць сэнс у тым, што гэта хтосьці робіць бот-рейд нейкі. Вось гэта ж малая выспа, ці не? Можа, нейкі, ведаеш, гэты, усе на месцы. Прыдумаў нешта праграмісцкае. Вось, ды вырабляем. Так. Ёсць праблема. Вось гэтая зона не адзначаецца як зона для замалёўкі, але ж нам гэтых на патрабаваннях да дасягнення яно маецца. Як быць, што рабіць? Малы востраў. Наўкола абышоў, ніякага паведамлення не атрымаў, што яго варта замалёўваць. Давай замалёўваць у любым выпадку. Вось выспа, не напісана, што гэта малая выспа. Давайте на ўсяляк выпадак падыдзем да той выспы, да вострава таго, дзе мы лося забілі. Вось туды, мабыць, той таксама трэба замаляваць. Мажліва, ёсць хакеры ў беларускіх вёсках. Мажліва. Я не выключаю гэта, таму што, мне падаецца, калі б онлайн скочыў да 40, то нейкія, ведаеш, дзясятка стабільна сядзела, а так яны альбо вось так, як зараз, там 2-4 чалавекі на ютубе, альбо вось так іх было 40. І ты такі, не? Як гэта так працуе? Незразумела. Вось гэта можа быць, яшчэ трэба замаляваць. Давайте паглядзім. Яшчэ лось ляжыць, паглядзіце. Так, а дзе мы ягоную скуру пакінулі сохнуць, я вось не памятаю. Я ж з яго скуру збіраў. Чуеш, лось? Так, я з яго скуру сабраў. Так, вітаночки. Типу, live Дед Максим, page not found. Типу, live, ой, слухай. Come on, little fire. Типу, live. Чакай, які типу live. Гэта паглядзеўшы на апісанне стрыма? Стрімлаб, Twitch. Не, на ютубе я такого не бачу. На твічы. На твічы я не змяняў апісанне. Зразумеў. Зразумеў, так. Можа быць такое, вядома. Можа быць, не ворка. Таму што, наколькі я памятаю, один 39, 57, 57. Так. Таму што я памятаю, типа, гэта штосьці было польскае. Так, ідзі сюды, ідзе гэты кубачак. Вон.
6 хвилинок. Сорок 43. Все, бахнули, пошли. Это мусіць само прыгатавацца і без нашай дапамогі. Так, вось гэта не малы востраў, каля якога мы зараз бадзяемся. О, там яшчэ нейкія крумкачы лётаюць. Вечар, але мы да гэтага прытулку ці рога Кэцінага мусім дайсці. Так, гэта мы... Не, гэта выкінула, хутчэй за ўсё цела нейкае на бераг. Нябожчык нейкі. Пусты. Так. Там я бачу вясло, нейкія дровішча. Вось нам вось туды, на гэты рог, трэба зайсці. Так, гэта рыба. Падвойная рыба. Не, ведаеце, трэба яе проста вось тут пакінуць. Бо у нас, бачыце, вецер падымаецца. Так. І ўсё, дзеўчына замярзае. Так, а тут у нас у гэтай Кэці гэта што будзе цікава? Гэта будзе пячора, ці гэта будзе проста месца нейкае? Гэта заплечнік, добра. Ёкараснае што? Нема, і ў кішэню не пакласці сабе. I can't feel my hands. Так, тут нейка, бачыце, пад'ём. Кашуля, добра. А дакладна сказаць, цішотка. Так, тут мора, на мора ніяк не вылезці. Значыцца, трэба сюды ісці, кудысьці. Так, хутчэй за ўсё, там мяса, дарэчы, таксама не прыгатавалася праз гэты вецер. Вогнішча мусіла быць задзьмутае. Damn, I'm freezing. Нешта шабаршыць. Зацішны куток Кэці.
Мне б цябе зацішны куточак замаляваць. Але я так разумею, магчымасці такое ў мяне зараз не будзе, праз тое, што ветер і ўсё такое. Правильно? Так, давай паглядзім. Вецер у нас адтуль. То бок варта зараз дайсці вось сюды пад гэтага хлопца. Недзе вось тут стаць. Ля, это у нас куточак атрымліваецца насупраць увахода на лакацыю. А калі вецер тады не малюецца? Малюецца, толькі што ў нас надта мала здароўя, як ты бачыш. Мы замерзнем просто за 25 хвілін пад ветрам. Нам трэба зараз будзе зрабіць сабе вогнішча. Вось тут. Сагрэцца, замалявацца. Вось. І адпаведна сысці ў цёплае месца нейкае. Ну, дзеўчына, давай. Вугельчык. Драўнінкі закінь. Ось, ужо пайшло-паехала. Цеплыня пайшла. Так, замаляваліся. Правяраем. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Водоспад, мост. Пераход я полічыў до шахты номер 3. Правда? Давай воды поставим. Правда. Так, давай пакуль яно подвіснем. Яшчэ раз. Заблокаваны хайвей. Ага, там две локации, все. Заблокаваны хайвей, я памятаю. Вось гэтае мы замалявалі, і вось гэтае мы замалявалі вось тут. І вось тут. У адной кропцы 3 гэтыя адзнакі трэба было замаляваць. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Все. 11 кропак замалявалі. Дрэва пасадзіць яшчэ. Так, пра якую бэту кажа пан Машнінскі? Пра радыёголас маецца на ўвазе. О, гэта добра. Гэта я бяру. Давай возьму, хай будем. Ну все, тут крумкачы, значится, ветер уже знік. Можно ісці сабе далей. Так, по сутнасці, што мы маем? По сутнасці мы маем тое, што у нас усё гатовае. З гэтай мапай мы яе цалкам замалявалі, мы залуталі ўсё, што тут луталася агулам. І мы можам сыходзіць. Як там у нас па часе, так? Можам сыходзіць адсюль, адпаведна нам нават не варта вяртацца туды.
да гэтага лося, да нашых скур, якія там сохнуць. Пайшлі адразу ў пячору. Мы ў ёй пераначуем у шахце той. Вось, і назаўтра пойдзем далей да сваёй паліўнай станцыі. Паглядзім, што нам трэба зрабіць для нашага гандляра. І ўсё на гэтым. Што паспеем яшчэ для гандляра зрабіць сёння, то і зробім, а што не, то не. Так. Приобнять белую березку. Со своими березками. Як там у нас, до речі, вода маецца, гэта галоўная, ежа, наколькі я памятаю, яго захопіць яшчэ на 2 дні. Будзе аплікацыя нават, ашалець Машнінскі, нормас. Гэта выдатна. То бок, калі я буду ехаць у сваёй машыне, то адпаведна по блютусу спалучуся з гэтай магнітолай, і ў мяне будзе нармалёвая музыка граць. Але то ўся каманда на вакацыях, міграцыях. Ага. Будзе паўнавартасная апка. Яблык вядро. Яблык вядро. Цікава жыць. Ну давай, колени подымай. Так, усё. Мы ў гэтую лакацыю нават не ведаю, ці калі-небудзь павернемся, бо мне падаецца... ну, можа павернемся, дарэчы. Тут жа ж металабрухту шмат. І ёсць горн. Бо калі мы будзем тусаваць булкамі сваімі пастаянна ў шаше прыбярэжнай, то адпаведна сюды будзем хадзіць, рабіць усялякія нажы і гэтак далей. Ну, і рамантаваць, дарэчы, ножовку таксама. Так што надоўга не развітваемся, яшчэ павернемся калі-небудзь сюды. Так. Not sure I can carry much more. Палки. Пайшлі ў той бок. Зараз мы пойдзем туды да таго выйсця. Не сюды. До таго выйсця і там пачакаем ужо раніцам. Выспімся як сабакі. Нумар унескладовая. Шрифты поляцелі. Лепус, дарэчы, я чуў там учора вы усе на месцы разважалі пра тое, што рабіць. І як яно выглядае, ведаеце, якая думка мне да галавы прыйшла? У нас жа ж ёсць брама онлайн. Даволі даўно айці барада ствараў.
типа як беларускамоўная прастора, беларускамоўны Facebook. Вось. І адзінае, што мне там не падабаецца даволі моцна, гэта тое, што контент, які прапануецца імі, ён няхай сабе беларускі, але ў асноўным расійскамоўны. Вось, я падумаў, а чаму б не мець старонку, адную крыніцу усіх беларускамоўных блогераў, дзе б людзі маглі зайсці, паглядзець, хто зараз ёсць лайв. Не толькі я маю на ўвазе гульневых, а агулам маецца на ўвазе абсалютна ўсе ў інстаграме, тыктоку, вось, і іншыя спасылкі, карацей, сабраць у адным месцы. Бляха, зноў солі да халеры. Давай збіраць. Ногі ледзь валачэм, але бляха не магу прайсці міма. Не, расійскамоўнага і так я гаўна. Я пра гэта і кажу, што сабраць менавіта беларускамоўнае. Тыя, хто стварае контент менавіта беларускую. Каб, ведаеш, пазбавіцца сораму, калі раптам хто ў цябе пытаецца, што падкажы мне, калі ласка, каналы ці нейкія вось сродкі на беларускай мове, а ты такі, бляха, вось тое, што памяць, што і можаш выдаць, а яно заўсёды атрымліваецца нібы сціпла. Разумееш, а тут ўсё, што табе трэба будзе памятаць, гэта спасылку адну вось на такі ресурс. Як Belarusian Games, дарэчы, вось. Дзе шукаць лакалізацыю? На Belarusian Games шукай, вось і ўсё. Вось, так і тут з контентам. Па гэтых... па катэгорыях, па... усім, што можна. Вось, а толькі беларускамоўныя. А што рабіць, калі чалавек стварае беларускі на базе расійскага? А што ты маеш на ўвазе? Удакладней, калі ласка. Гуляю у гульню з расійскай мовай. Так не важна, важна, што ён размаўляе беларускай. Ну, гэта часам вось я бачу ў ватафакі, даволі часта бывае. Я б усё роўна яго залічаў. Мы ўжо тут солі, бляха, назбіралі халерную колькасць. Так. Все, дзяўчына, лягаем спаць. Што мы там маем? Папіць, пап'ем. Зараз, яшчэ я хацеў перапрацаваць усялякія паходні, якія ў нас старыя у кішэні ляжаць. Тады гэта будзе тое ж самае, чаго і так бясконцасць. Каб бы партал быў. Ну, шчыра кажучы, не ведаю, дзе былі сабраныя менавіта беларускамоўныя ўсе. Я ж кажу табе пра ўсіх і пра інстаграмшчыкаў таксама. Так, на 5 гадзінак яшчэ можам упасці спаць. О, нібы ўсё добра. Так, давай мы тут, дарэчы. А яно застаецца, дзе мае... Во. Мы ўжо амаль аднавіліся пасля гэтай атакі. Медвежий. Что у нас тут? 11. А скуль у меня походня на 11%. Что я не памятаю, как я такое заховывал.
Справа вядома кожнага, але мне такое не падабаецца. Зразумеў. Чвэрць таксама пазбавімся. Трэба скінуць гэтую для шытва пену. Сапсаваныя. Оп. В сутнасці ўсё, не? Як тут у нас 22. Так, гэтае скідай. Ну, пайшлі далей. Ось так, хутчэй, бо халадно. Так, що там не скажеш? Зараз завіруха буде, чи що? А ну давай сюди пакуль што. Не падабаецца мне гэтае на дворе, мы ўжо палову згубілі. Крыху нават ёсць вугалю. Чакаем. Так, але не выключаю, што некаму нармалёва, але гэта на цэлы загнаны... Так, чакай, не цэлы загнаны цвік на беларускай мовы. А палова цвіка, які яшчэ можна выдраць, але муляе. Ну, а ты ніколі не разглядаў гэта з таго боку, што беларусы ў самой Беларусі, мабыць, такі контент бы карыстались значна лепш, чым, напрыклад, калі гуляешься, ну, берем пад увагу менавіта гульні, разглядаем гэты выпадак. Вось, чым, напрыклад, параўноўваючы з гульнямі, якія перакладзены на украінскую. Можа, чалавеку з Беларусі было менавіта гэта ці лепш назіраць. Не было такого? А сэнс тады ў гэтым усім? Пашырэнне, ўсё роўна распаўсюд. Нармалізацыя. Таму што, ну, маё асноўная думка і лічым так, тое, што закладзена ў аснову, гэта тое, што беларуская гэта мова, як усе іншыя, таму што першае, што мы чуем ад прапагандыстаў, гэта тое, што шмат чаго няма беларуская, яна непаўнавартасная, ці яна нейкая асаблівая, у тым ліку, як часам звяртаюць увагу, што яна мілагучная выключна. Вось, і тыпу, толькі, то бок, нейкі асаблівы статус у яе. Па факту, звычайная мова, няма чаго такого выбітнага, каб нешта яе так вылучала, нават у параўнанні з той жа расейскую, яна не лепшая, не горшая, дакладна. Ці то ангельская, ці то іншая. Вось такую здумку прасоўваць, я лічу, што варта было. Што за слова беларуская мова непаўнавартасная? Ну я ж кажу табе, гэта прапагандысцкі наратыў. І яго часта сустракаеш. Што не кажы, але часта сустракаецца ён. Ну што, нас не было 3 дні прыблізна. Як тут у нас справы у нашым наваколлі, на нашых землях? Моя спадчына. Так, я вось не памятаю, там у гэтых хатах ці было сховішча нейкае, мой які падвал ці штосьці падобнае. Так, паглядзім. Так, дакладна не памятаю, але... Лень.
Эта хата пустая. Все пустое. Там нема ніякага. Oh, I've never been so hungry in my life. Ты уже почервонела, зразумел. Зараз будем выправлять. Так, съели. Побегли. Побегли. Гэта у нас олень з правага боку. Ось там яшчэ чорная точка, кропачка нейкая. Мы подыдзем. Это может быть ваўчына, дарэчы. Так. А што, у Беларусі 90% глядзяць расійскамоўны контент. Я пра гэта і кажу ж. Калі яны глядзяць беларускамоўны контент, то можна было б, ведаш, падсунуць пад гэтай мазаю і беларускую мову для іх, каб пашырыць аўдыторыю, якая б лічыла, што карыстаць контент беларускай мовы таксама нармалёва і нічога ў гэтым дзіўнага няма. Таму што ты гэтага можаш дамогчыся толькі ў тым выпадку, калі кантралюеш дзяржаўныя СМІ. Вось, тады ўсе лічаць, што так, гэта нармалёва. Але калі ўжо дайшло до таго, што дзяржаўныя СМІ нават расейскую вядуцца, ну так. І толькі займаюцца распаўсюдам нейкія аматары. То становішча становіцца, ну, зусім непрыемным. Зараз у нас будуць рукі трэсціся. Таму я проста яго праходжу. А чаму яны будуць яго карыстаць? Навошта ім? Проста калі б дзяржава прасоўвала на глобальны ўзровень беларускай, пытанняў не было. Навошта ім глядзець, карыстаць? Проста, што гэта цікава. Ну, калі мы кажам пра стрымінг, табе цікавая асоба стрымера. Ягоныя развагі, ягоныя думкі, тое, як ён робіць контент. Я пра гэта кажу. А як дадатак, ты яшчэ падвышаеш свае веды ў беларускай мове. Вось, напрыклад, возьмі апошняе, што мяне вось кінулася ў вочы. Так, там воўк зноўку. Гэта тое, што вось Рудзі ўзяў па трендзе гэтым апошнім, зрабіў пару рылсаў. Вось. І гэта зайшло вялікай колькасці людзей. Таму што гэта проста было смешна, прыемна. Усе гэтыя незумеры, міленіалы адразу сябе пазналі ў гэтых вось выразах і пытаннях. І пытанняў іх не было, што гэта зроблена не расейскую. Правильно ж? Я ўпэўнены, што калі ўзяць агулам усе каменты, якія меў Рудзі, там знойдуцца і ад усялякіх пашыкаў. Ось, але ж галоўная мэта пашырыць аўдыторыю, яна была дасягнута. Вітусы, вітаначкі з Жак-Шак. Вітаначкі, мы тут, бачыш, з Лепусом зачапіліся. Языкамі, можа, ты нешта параіш таксама. Ну, але калі яны не сталі бліжэй да беларускай мовы, гэта ты ніколі не даведаешся, Лепус. Ну, ты зараз гэта руку падняў на такія тэмы, якія, колькі б ты на іх часу не вытраціў на аналіз, усё роўна не даведаешся, так яно ці не так. О, пачалася завіруха. Так, давай вантробы, давай зараз будзем рамантавацца ў такім выпадку. Але ўжо на тое пайшло. 11 сутак. Шалеть. Ледь не страцілі пальчаткі. Нам трэба трусаў лавіць.
70. Трэба яшчэ раз будзе рамантаваць. Давай, боты. О, ўжо лепш. Так, нагавіцы. Так, давай гэтая. Збіраем, каб тканіна была. І трэба паглядзець сабе яшчэ... Якія пумы. Пуму і мядзвежую скуру. Так, гэта ласіная. Дарэчы, струс ёсць яшчэ адзін. Тут мядзвежая? Так, мядзвежая. Давайте дзве адрамантуем. А пумы, я так разумею, не маю. Правда, вось засталася толькі гэтая. Могу я сюда одну скуру. It's getting kind of heavy. Вовчину забирай. Што мы маем? Гэта дакладна рамантаваць трэба. Соточку. Добра. Добра. 77, мабыць, не будем. 1,5 градуса, не, будем шапаць. Шапаць будем. Так, ну і нікому не трэба пашырэння аўдыторыі беларускай мовы. Мае відэа, напрыклад, за апошні пару месяцаў ніхто нідзе не пашырыў, не параю. Тады варыянты 2 я раблю лайно, значыцца, я кідаю гэтую справу, ці я раблю тое, што нікому не бачна. Значыцца, я кідаю гэтую справу, бо нікому не трэба. Лічу, што пра жалеза ніхто не любіць, ну, хай спрабуе хто іншы. Тут, дарэчы, не ведаю, як тут з гэтага становішча выкруціцца, ці яно сапраўды не трэба. Ну, а з іншага боку, давай вось паразглядаць усе каналы, якія зараз існуюць на беларускай мове. Яны ж хто зарабляе? Наколькі я разумею, ніхто. Ні ў кого не атрымліваецца зарабляць выключна на беларускамоўным кантэнце. Правильно? Я разумею, ці я памыляюся. А, вантроба нам патрэбная, так. Дай вантробу. Заробак гэта ў сэнсе таго, што ты адчуваеш падтрымку. Гэта найлепшае, што можа быць, і адзіны параметр. Таму што ты не кажы, але ва ўсім свеце ўсе жывёлы яны арыентуюцца на нейкае дасягненне. Ты не можаш жыць без дасягненняў. Абсалютна. Вось. І адпаведна, што табе трэба нейкае прызнанне ад сваякоў. То бок займаць нейкае, скажем так, дамінуючае становішча. Вось. Ці то ты просто бацькам становішся, ці займаеш менеджерскую пазіцыю, ці ты просто маеш аўтарытэт сярод сваіх сяброў. Вось, ці ўсё разам. Праці варыянтаў мільён. А таму, калі размаўляем пра блогерства, ты не просто патрабуеш папулярнасці, а можа і ў тым ліку папулярнасці, каб цябе пазнавалі на вуліцы. Вось, але і хочаш на гэтым зарабляць, каб гэта быў твой заробак, каб табе не трэба было працаваць у іншым месцы. Нешта накшталт гэтага. Я пра мінімальную падтрымку лайкам, рэпостам ці каментаром. Так, што тут можа быць такога? Як бы я гэта патлумачыў? Серадзіна ночы, мы ўжо выспаныя. Добра, давай. Просто валяцца на ложку. Да раніцы, пакуль мы зможам зноўку рамантаваць сваю вопратку. Я не ведаў, часта я сутыкаю людзей, якія кажуць, я не думаў, што нехта нешта робіць такое. Зараз усюды не факт, што
некаму нешта можа быць цікава, але сарафан гэта лепшае, што можа быць, некаму гэта цікава. О, клас. Глядзі, у мяне якая праблема і чаму я думаю, што ты не зусім маеш рацыю праз тое, што у маім асяроддзі, як я казаў, сярод маіх сяброў, знаёмых і калег ніхто не падпісваўся на мяне. Чаму? Таму што яны агулам не карыстаюцца беларускамоўным кантэнтам. Ім гэта не цікава. У іх душа не баліць за тое, што які стан умовы беларускай. Вось, іх гэта не турбуе. І яны лічаць, што ўсё заебісь. Разумееш, то бок гэтае пытанне, яно вельмі суб'ектыўнае. Калі цябе хвалюе, што нешта там знікае, ці не ўжываецца, ці штосьці падобнае, ці хтосьці лічыць, як я, напрыклад, мяне, шчыра кажучы, не падабаецца, калі вылучаюць беларускую мову як нешта асаблістае, асаблівае. Вось, а гэта дае падставы зрабіць яе ледзь не прыкметы экстрэмізма, напрыклад, як адзін з магчымасцяў ціску на грамадства. І гэта таксама дае асаблівасць у выкарыстанні мовы, таму што людзі думаюць, так, а іх ехалі разаб'е. Божа, гэтую мову каму яна патрэбная, калі і так жывецца добра і нічога табе не павінна хваляваць пры гэтым. А тое, што ты размаўляеш ці распаўсюджваеш, ну што з гэтага, вось скажы мне, які з гэтага будзе плюс? Таннейшае будзе малако ў краме, не? Дык у тым справа, трэба фільтраваць людзей, якім трэба гэта сапраўды цікава, а яны не ведаюць. Не згодны, вось тут ты памыляешся, на мой погляд, Лепус, таму што фільтраваць ты не можаш абсалютна ніяк, бо гэта дыскрымінацыя. Гэта няправільнае становішча. Плюс да ўсяго іншага... Дзякую за фолоу. Дзякую, а хто гэта? Рокі, вітанышкі. Плюс да ўсяго я табе так распавяду з уласнага досведу, Лепус, што вось я малы, уяві сабе, я малы, пачатак 90-х, і ўсё ўспрымаецца як належнае, але потым мяне здараецца, лічым, што мяне ударылі па галаве, у мяне нешта там змясцілася, я пачаў аналізаваць, што, чаму вось адбываецца, чаму ў вёсцы маім размаўляюць беларускую, а чамусьці мая маці, напрыклад, з бабуляй размаўляе часткова беларускую, а потым пераходзіць на расейшчыну. Пры гэтым словы забываюцца ў яе чамусьці, вось гэтыя беларускія назвы. Так, яна кажа, што вось гэта называецца так, бабуля кажа, не, давай не так, і гэтак далей. У маім дзіцячай галаве гэта ўсё складаецца ў нейкую такую кашу. Вось, расфарбованую, каляровую, незразумелую абсалютна. Вось, яно проста як ёсць. Ты яе ўспрымаеш, як яно ёсць. А потым нешта ў галаве мяняецца, ты пачынаеш гэта аналізаваць. Я табе так скажу, што да 30... Не, давай так, да 25 год, до 25 год, я, па сутнасці, вымушана, але належаў да тых людзей, якім было пасраць увогуле, што адбываецца. У 25 штосьці проста так, таму што вось я нешта праходзіў па беларускай гісторыі, я нешта праходзіў па беларускіх вучэбніках, нешта падобнае. Я проста стаў цікавіцца спачатку гісторыі. Я набываў кніжкі таго Шарлова. Вось, я набываў энцыклапедыі, я набываў літаратуру. Я перастаў набываць абсалютна расейскую літаратуру, таму што было відавочна ўжо на гэты момант, што ідзе прыгнячэнне. Вось, у мяне ў Гродна ёсць такая крама «Раніца», хто з Гродна, той ведае. Вось, я пастаянна ў ёй сядзеў. 2 разы на тыдзень я дакладна там хадзіў. І колькасць кніжак на беларускую, вось я шукаў казкі хаця б нейкія кніжкі беларускую, каб пачытаць. Я іх не мог знайсці, фізічна не мог. Я быў вымушаны купляць фантастыку выключна расейскую, якая была... Вось. Не, я табе тлумачу, Лепус, выбачай, пачакай крыху, гэта я доўга проста распавядаю. Вось. А чаму так сталася, што у мяне з'явілася гэтая цікавостка да ўсяго гэтага, хаця да 25 гадоў, нягледзячы на тое, дзе я жыў і якім слоўнікам карыстаўся, ўсё гэта было побач, але на гэта мне было пляваць. Таму што навакола мяне гэта існавала. І калі ў мяне прачнуліся гэтыя вось звіліны, я не ведаю, што там у галаве, на Гарнавых, на Савецкай плошчы.
на савецкай плошчы Жак Шарк. Яна раніца была акурат каля танку, які стаіць глядзіць на захад. Вось, і гэта, і калі прыйшоў час, я пачаў гэтым цікавіцца і гэта шукаць. Я разумею, што сёння у людзей вось так створана ў беларускіх умовах і пастаянна зразумела канал на Ютубе пра гэтае піша, яна вельмі трапна гэтае піша, што зараз выпалена. Людзі не маюць доступу, людзі не бачаць гэтага. Але, Лепус, вось чаму я лічу, што я правы ў гэтым і абсалютна ўпэўнены. Таму што нават за 2 гады існавання канала з'явіўся Альсевіч, з'явілася яшчэ 2 людзей, якія не былі яшчэ нават паўналетнія, якія прыйшлі і сказалі: беларускі канал прышпільна, а ты кажаш ім, што глядзі, яшчэ там у апісаннях ёсць спасылкі на іншых, нас шмат даволі. Вось, і ты паглядзі, што сталася з Альсевічам, ён ужо апошні час пачынае перакладаць гульні і гэтак далей. То бок, калі ты будзеш адсейваць людзей, якія гэтым не цікава, ты створыш умовы проста знікнення. Трэба, каб людзі проста жылі ў асяроддзі, дзе гэта нармалёва, што ёсць беларуская, і ты можаш да гэтага быць датычным. Толькі твоё жаданне цябе стрымлівае ў гэтым. Вось так. Ніякіх фільтраў не павінна існаваць. Выбачаюся, і калі што, ну, вось. Што ў нечым не маеш рацыі, я не казаў, што гэта твае выдумкі. Пачытай, што я меў пад фільтрацыяй. О май гад. Давай, чытаем, што ты меў пад фільтрацыяй. Круцім уверх. На вось абасраць мяне на страмена, увесь белтвіч за мілую душу. О, чакай, гэта што было? Не трэба пашырэння аўдыторыі, бо нікому не трэба, улічваць, што пра жалеза ніхто не робіць. Гэта то, што ты сутыкнуўся з хейтам. Ну, я проста баню, я вось апошнім часам тыя, хто проста лаюцца, проста баню і ўсё. Падтрымку, лайк, репостаў, распаўсюдам не факт, што некаму. Гэта цікава, не ведаў, такая людзі, якія кажуць, не думаю, што нехта нешта робіць такое. Ну, калі я пачаў гэтым займацца, яно такое пастаянна ў мяне, я ўпэўнены, што ў цябе таксама. Вось, адкуль хто даведаецца, калі глуха, гэта як сярод лесу зімой, вось я тут. Я памятаю, уже задаваў, што рабіць, і я адказваў. Мне падаецца, нічога не застаецца, кроме як, апроч як нейкі бюджэт мець на прасоўванне. Было б заябіць, калі б на Ютубе нарэшце дазволілі беларускамоўны контент прасоўваць, і гэта было б усё, што я патрабую на сённяшні дзень. Ось, каб можна было заплаціць гэтыя $100, каб на працягу месяца ролікі, якія ёсць на Ютубе, яны траплялі ў рэкамендацыі ў той жа Беларусі, Польшчы, каб людзі, хаця б ім траплялася, хай сабе скіпаюць. Мне не шкада гэтай грошы будзе, хай скіпаюць. Вось, але знойдуцца 5 чалавек, 2 чалавекі, якія не скіпнуць, зацікавяцца і падпішуцца. Так, плюс пабачыць той, каму можа быць цікава, калі такога не рабіць, ніхто нічога не даведаецца. Ты мяне не разумееш, фільтрацыя гэта тое, што некаму не цікава і прайшоў міма. Але той, хто пабачыць, цікавіўся, падпісаўся, гэта фільтрацыя. Дык... Выбачаю, Лепус, але ты апісаў гэта так, нібы, ну, проста рабі і ўсё. Няма на што скардзіцца, проста рабі. Так, не пра тое ускладняеш, усё гэта выдумкі. Так, было такое ў сакавіку. Незнарок, наша вам з пэндзлікам вітанашкі. У стрымераў, якія сабраліся мяне абасраць, я не баню, але думаю, што мы ў адным чаўне. А што адбылося наконт стрымераў? То бок ёсць некаторыя асобы, якія ганьбілі штосьці. Болей так гэта мара немагчыма, на жаль. Усё магчыма. Незнарок, яно ведаеш, яно складаецца незнарок часам вельмі дзіўна. Вось. Таму не марнуй часу на гэтую, не на скаргу, як яго лепш называць, на тугу, вось так лепш. На дуду і на тугу. Проста рабі тое, што табе падабаецца. Ну, просто рабіць так, жыццё скончыцца. Яно по-любому скончыцца, Лепус.
Ну, я ж кажу, што я не ведаю, наколькі мяне хопіць з беларускамоўным контент, але шчыра скажу, калі ў мяне раптам стрэляць нейкі бізнес, я займуся лепш бізнесам, потым буду укладацца ў медыа. Я лепш знікну з медыапрасторы, але грошы буду укладаць потым ужо ў тыя ж друкавальныя ці гэтыя друкарні беларускія, так, якія таксама сёння ледзь выжываюць. Вось, і тое тычыцца і каналу, пра які вы ўчора вельмі трапна і вельмі слушна размаўлялі з усе на месцы. Я вось лічу гэта выдатна. То бок нейкі канал мець, нейкая медыапрастора, была, якая магла б працаваць 24/7, вось спакойна кожную хвіліну, як гэта робіць, напрыклад, Белсат той самы. Вось, але трэба нешта такое ўявіць, што не патрабуе 40 мільёнаў даляраў, бо ў мяне такіх грошай няма і ніколі не будзе на год. Але вось я не ведаю, штосьці такое, што ў мяне план, памятаеш, калісьці я казаў пра медыагрупу, і бюджэт у мяне ёсць прыблізна 130 тысяч даляраў на год. То бок, калі б гэта пакрывалася нейкім бізнесам, ну, я лічу, што гэта вельмі жыццяздольна. Viable, як кажуць амерыканцы. Вось, каб нешта такое было, каб было нон-стоп вытворчасць контенту, вось, на працягу кожнага дня. Было б няблага, бо я на твічы ўжо да халеры колькі часу, а пра існаванне беларускамоўнага контенту даведаўся адносна нядаўна і цалкам выпадкова. Рэклама, патрэбна рэклама, каб ахопліваць усіх, каб... Я лічу, што менавіта так. Узаемараспаўсюджваць, а тое, каму трэба, знойдзе сваё, калабіцца, Лепус. Я адзінае толькі што магу табе сказаць, што калабіцца гэта выйсце будзе, а ўсё іншае гэта хаве, шчыра кажучы. Вельмі сумнеўна. Вось паміж блогерамі калабіцца гэта must be. Калабіцца з людзьмі, якія не гуляюць у гульні, якія гуляюць у гульні, якія проста не ведаюць там, што робяць. Вось. Але проста пасядзець, патрындзець, альбо пагуляць. Вось нешта такое. Што дзе головы? О, Вожак з'явіўся. Вітанашкі, бачыш. Вожачак, мы тут філасофіяй займаемся. Дрочымся. Як я гэта часам у сваёй галаве называю. Дайце я праверу. У нас няма гэтай скуры. А дзе яе можна здабыць? Ці можна яе агулам дзесьці тут здабыць? Я вось не памятаю гэта. Божачак, ты што скажаш? Як нам распаўсюдзіць беларускі контент? Каб нас глядзелі сотні мільёнаў. Філязопіце паціху, малайцы. Так, філязопіце. Ой, ля, не пачынай. Чаму? Давай. І вас, дарэчы, даўно не было размоў на вашым гэтых гікускіх размовах. Давай, можа, ты тут нешта насыплеш нам. У цябе досведу, халера бяры, слухай. Можаш гэтым досведам нас абсыпаць колькі заўгодна. Гэта ў мяне 2 гады. У Лепуса там, не ведаю, можа гадоў 5, якіх 10, а ў цябе так дакладна ўжо з нараджэння. Ты толькі з мамкі вылез і адразу пачаў рабіць скетчы. Гэта ж усе ведаюць. Я не хачу вас дызмараліць. Тым, што зараз ідзе спад, мы гэта і так ведаем. Тое, што зараз не чарговая хваля, але пагоршыліся ўмовы. Гэта мы і так ведаем. Таму што шмат людзей лічаць гэта небяспечнай справай карыстання беларускамоўнага контенту. Так, галінкі скінуць. Я лічу, што прычына ў гэтым. Так, гэта я скінуў. Так, ну мы гатовыя. Нам нібы толькі трэба недзе здабыць курпікаў, курпатак. Курпатак нас здабываць, каб у нас было што рамантаваць. Так, ось давай я гэта кіну. Ну, всё. Ось ёсць ці-небудзь тут. У нас кавы тут няма, так? А як нам з кавай быць? І ой, бля, 8 запалак у мяне ў кішэні, я зараз узяў яшчэ 11, правда? 12, і таго 19, і тут яшчэ 20 запалак. Нам запалкі патрэбныя, як паветра нейкае, бо інакш.
Усё будзе вельмі кепска. Так, 3 гады. Пачаў вясной. Так, і той мне бы мне энтузіязм зараз. Адцягнулі Макса ад гульні. Сапраўды, так. Крыху. Ну, давайте паглядзім на чэрап. Авечы. Я буду далей. Вожак, давай, распавядай. Не маўчы. Так, усе на месцы. Трэба ў полі паліць кампуктар за 5000 $. Заробім на хайпе. Усе на месцы, но... Дай бог, каб гэта атрымалася. Я не супраць. Толькі у мяне такіх грошай няма, я паліць не буду. Так, добра, ўзровень ярасці падняў, пайшоў здымаць відэо, якое паглядзіць пару чалавек, але сумленне будзе чыстае. Добра. Добра, давай. Так. Мары, ну. Лёха, паскуда ты. Лепшае, што магло быць у гэтай гульні, гэта адцягнуць Макса ад гэтай гульні. Ай, ну што табе казаць? Ну кажы, як ёсць. Ну вось свой досвед. Са свайго досведу, што адбываецца? Як гэта выправіць? Ці толькі дастаткова рэклама, як я думаю, што можна з гэтага, трэба з гэтага пачынаць менавіта з рэкламы. Так. Што ў нас тут яшчэ маецца? У нас ёсць? Не, няма. Так, ну давай глядзець па задачах, што нам трэба зрабіць для нашага. Вугаль 14, ён ёсць. Паліва для лямп, кедравыя дровы і 4 кілаграмы сырога мяса. Так, кедравыя дровы, гэта нам трэба будзе пілаваць. А каб пілаваць мне трэба што? Правільна, мне патрэбная ножоўка. 60-32. Дарэчы, трэба задумацца ўжо пра рамонт. Пра рамонт ножоў, ножовак і гэтак далей. Так, паколькі мапу мы не будзем зараз замалёўваць, то давай сюды. Вось гэта є. Чакай, дзе гэта? Вугельчыку. Так, у нас 1, 2, 3, 4. Оу! У нас ёсць дастатковая колькасць паліва для лямп. 2,25. Так. То нам трэба толькі кедравыя дровы здабыць і мясо паляваць. Паліра. Всё добра. Так, калі вы хочаце мільёны праглядаў, то не трэба рабіць па-беларуску. Так, гэта не адказ на маё пытанне. Мы зараз размаўляем па сутнасці пра тое, як палепшыць становішча. Дзе воўк? Ён тут быў, я памятаю. Зараз як выскачыць адкуль-небудзь. Гаўняшка гэтая. Так, ну давай. І за 1,5 гадзіны мы зхаладнелі да 0. Шыкоўна. А вось і воўк. О, давай, малы. Это просто облоб ему треснуло. Ось оно и зламалося. Так, 4 килограмма, кажется, мне треба, так? О! Маем. Сюди.
Так, а што ты пытаў, а як палепшыць? Так, рабіце пільна, будзе вільна. Рабі добра, каб было годна. Ну-ну. Сучасныя алгарытмы самі ствараюць бурбалкі, таму каб знайсці штосьці табе цікавае, трэба прыкласці намаганне. Мы гэта на ПГ абмяркоўвалі, дарэчы. Чакай. Трэба штосьці цікавае. Я не зусім зразумела наконт бурбалак. Ствараюць бурбалкі, бо на мой погляд, на бягучы момант, чаму беларуская не трапляецца ў рэкамендацыі, таму што, ну, калі мы разважаем пра алгарытмы Ютуба, з таго, што я ведаю, гэта простое, што вельмі вялікая вага ў прасоўванні, гэта рэакцыя людзей, якія не падпісаныя на твой канал. І вось выходзіць чарговае відэа, напрыклад. І калі хтосьці падпісаны, паглядзеўшы гэтае відэа, ён бачыць падабаечку, у той самы час чалавек, які новы ёсць на тваім канале, ён проста скіпае гэтае відэа, то вось гэты скіп, ён больш вагі мае ў параўнанні з падабайкай. Вось гэта так выглядае. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. За 1,5 гадзіны проста ушчэнт. Паладзін, супакойся, вар'яты, ніколі. Памром, тады супакоімся, пакуль можам рухацца, рухаемся. А мне не трапляецца нічога беларускага, бо я нічога не гляджу. Так, я не веру. Так, таму ствараецца замкнутае кола, такім чынам я не гляджу па-беларуску, бо мне яно не трапляецца. Бурбалка, вось гэта ты маеш на ўвазе. Ага. Лічыш, што мова такім чынам? Але ж, глядзі, тэгі, якія я выкарыстоўваю, з моваю звязаныя літаральна два. Літаральна два. Яловае, кедравае, во. А ўсё іншае мусіць трапляцца тым, хто цікавіцца гэтым іншым. Ну, калі мы разважаем ужо пра распаўсюд па тегах. 8. Так, яшчэ дзесятка мне засталася. Не ведаю, хто клікае на тэгі і навошта яны патрэбныя. А, не, чакай, божа. У Ютубе ж там ёсць тэгі, якія ніхто не клікае, яны проста для зместу. Памятаеш поле гэтае? Таму што тэгі выкарыстоўваць у назве, ну я не выкарыстоўваю, толькі ў шорцах, падаецца, там такая ёсць магчымасць. Уже змарнавалася ўсё. Усе вырашаюць алгарытмы, твой профіль у меце ці в гугле. Так, вось тут я згодна. Абсалютна так. Па-беларуску ніхто гэтага у беламоўнага асяроддзя не распаўсюджвае, дадам. Што я хацеў? Я хацеў скінуць во гэтае. Сюды. Так. Ах, халера, бляха, у нас тут зараз будзе цемрава. Так, ну што, мы паспеем яшчэ адную запіліць? Мы будем... Так, чакай. Чакай, там штосьці панакідвалі ўжо паўсюль, я не паспяваю нават і гуляць, бляха, і глядзець. Куды што?
Ну дай галіну якую-небудзь. Тут под боком же ж павінна было быць да халеры гэтых кедравых галін. Все малыя. Ось тут моё раунд. Отбился, хочешь сказать. Так, каб тебе лихо, бляха, ты погляди гэтае, ну. Шпацырыш тут шукаеш і не можаш знайсці гэтую галіну. А калі шукаеш яловую, то, бляха, адныя гэтыя кедравыя трапляюцца. Паскудства. Так, таму сёння мы маем сітуацыю, калі чалавек вымушаны сам ствараць сваю стужку, рэкамендацыю ручную, калі яму цікава пэўная тэма па-беларуску, то хай то будзе бортніцтва, гісторыя жарт пра гаўно і гэтак далей. Я б сказаў, што часткова я з табою згодны, вось так. Але толькі часткова, таму што не кажы, але калі што з'яўляецца цікавае на бел ютубе, яно мне трапляецца. Вось той канал зразумела, ці вось, напрыклад, калі мы разважаем пра алгарытмы Інстаграма, дык увогуле там усё беларускамоўнае, таму што Інстаграм добра ініцыялізуе беларускую мову. Ледзь не штодзень я падпісваюся на 3-4 каналы. Вось. То бок нават тут не пра бурбалку, але вядома, што рэкамендуецца ўсё роўна ўсё. І украінамоўнае, і расейскамоўнае, і англамоўнае, дарэчы, трапляецца, і польскамоўнае трапляецца даволі шмат. Таму што ўсё ж такі айпішнік польскі. Але, бляха, я тут забадзяюся зараз такім чынам. Колькі няма ніякай галіны. Што дзе ляжыць? Хоць што-небудзь, якія дровы. Чуеце? Дядька, так, але ты сам ствараеш служку рэкамендацый. Так. Так, я згодны тут. Ну, вы там на гары. Так, ну што гэта у нас? Елка. Каб цябе халера ўзяла, дзе якая елка. Калі мне трэба было, яе не было. А мне не трэба, яна і на табе. А вось і кедр. Што трэба лягаць спаць. Так, 99% такое не робяць і тупо гартаюць тое, што ім падкідвае YouTube і соцсеткі. Дык усё ж такі, ты сам ствараеш ці тое, што табе падкідваюць, ты гартаеш, ось незразумелым. Трэба вызначыцца. Так. Зараз зойдзе такое вельмі шмат якаснага контента. Контент файныя ідэі, лёгка заўважальны, усе на месцы згодны. Сам ствараеш, калі ты нешта робіш. Так, чакай. Нават гартаючы ты ж робіш, калі я правільна разумею, што ты маеш на ўвазе. Гартаючы ці прапускаючы,
Вось, напрыклад, я люблю на ютубе сядзець і баніць. Вось гэта маё улюбленае занятак. Гартаеш, табе трапляецца якая-небудзь лухта рашыстка, і вось просто бац, скаргу яшчэ напісаць. О, гэта я люблю. Але ўсё роўна ж трапляецца. Все роўна яно мяне находзіць. Так, сюды. Калі так падумаць, я лічу, што вось тое, што апісвае Вожык, яно б знікла, як явішча, калі б, вядома, карыстальнікаў мовы беларускай было вельмі шмат. То есть, каб была параўнальна, напрыклад, з Украінай ці з Расіяй. Вось. Але, о, блядь, пачынаецца, яшчэ цынга пачалася. Чыталі? Так, сёння што? Цёплая сустрэча, сумняваюся. Сёння было ніводнага пакупніка, новы рэкорд, усе болей караблёў ідуць на поўдзень. Добра. Трэба рыбу жарці. Мы адным мясам питаемся. Так. Мы знойдем твар. Все на месте. Я на месте оптимист. Так, попили, легли спать на гадзіну. Калі не робіш, будешь поживать тое, что тебе подсуне алгоритм. Алгоритм у любом выпадку что-небудзь подсуне. І он же ж так і працуе. Он же ж робіць смежнае. Мне, дарэчы, вось што мяне бесіць у ютубе, гэта тое, што мне пастаянна трапляюцца відэа, якія я агулам не гляджу. Вось гэты хайповыя, якія толькі-толькі набіраюць папулярнасць. Типу, ад, не ведаю, хто там стваральнік такі вядомы. У ютубе ёсць Містер Біст, напрыклад, во, просто аж бесіць. Я такого кшталту відэа агулам не гляджу. А тым не менш, калі яно вірусіцца, то ўсё, на табе рэкамендацыю, калі ласачка, глядзі, табе будзе карысна. I've never felt so cold in my life. Абсурдысцкі гумар? Ну, па-першае, так, вось гэты, бляха, гумар, тыпу, прыбіральніцкі. Апроч Вожыка. У Вожыка гэта абсалют уведзена. Мне падабаецца. А куды я скідаў, дарэчы, гэта ў ламоцце? Не сюды. Во, сюды. Вось. Ролікі, які робяцца заради ролікаў. Ведаеце, вось тое, што усе на месцы прапанаваў спаліць камп'ютер за 5 касікаў на камеру. І просто я такое не гляджу. Мне з такіх цікавостак незвычайных я люблю глядзець відэа, дзе паяюць. Просто, бляхай. Нейкі жорсткі АСМР. Разумееце? Сядзіць чал, паяе мікрасхему, альбо разбіраецца, што з ёй не так, дзе там якія масфеты пагарэлі. І ты такі глядзіш, блядь, просто слюні цякуць. А яшчэ калі гэтая макраздымка ідзе ашалець проста, ён такі, вось глядзіце сюды, бачыце, вось гэты контакт адкіс, ён такі робіць, не ведаю, плюс 50 на контакты, які, бляха, танчэйшы за волас,
Вось і паказвае табе гэтым круг. Ты такі бачыш, што ён зялёны, такі, ну, блядь, ну, відавочна, што зялёны, ну, скіс, усё. Трэба мяняць. Абсурдная дыялогія можа быць смешная. Борат самая лепшая абсурдная камедыя. Ну, гэта на фільмы спасылаешся. Так, для гэтага вось я рыхтуюся даволі лёгка. Калі у нас фільм, то, адпаведна, так, глядзіш, ржош, рагочаш. Я люблю глядзець, як чысцяць абутак, сур'ёзна? Ой, яшчэ адна елка, не. Дзякую, елку мне не трэба, ўжо мне патрэбна іншая. Чысцяць абутак? А чаму? Я открыл свои 500 укладок, не могу зразумець, что я люблю. Ебать, вышмаранцы, каже, фей. Ты бачиш, що ти робиш? Так поглядиш, нас хутка сам пачнеш такое глядзець, разумееш? Фей. Что с тобой адбудзецца? Ты разумееш, кім ты звязаўся? Ходім шукаць. Так, нам трэба яшчэ 2, падаецца, Галіны. І нам трэба заняцца рамонтам ужо ножовак. Нам трэба знайсці металабрухт. Вось, і... Рамонт. Што, яшчэ одну елку я знайшоў, правда? Ну вось, бля, я ж кажу, калі трэба, хер знойдзеш. Факел, вось так, палку. Типу АСМР. Так, я разумею. Разумею, я ж кажу так само про гэта. Гэтае відэо вось про... Якія, божухна. Паяльныя гэтыя станцыі, гэтак далей. Гэта менавіта про гэта. Потому что я электронику направлять я не умею. Я колькі ў жыцці сваім не спрабаваў гэтае зрабіць, я заўсёды псаваў хутчэй. Там нейкія 2 правады паміж сабой спаяць, гэта я магу яшчэ. Вось, але калі кажам пра электроніку, то не, хай Бог бароніць, як кажуць. Лепш не давай мне. — 35%, божах, ну каб толькі ты не зламалася у мяне, слухай, у руках. Все, спаленое. Ходім до хати, ми усё знайшли, що нам треба було. Так, нам треба зараз добігчи до острова закинуть. Мясо ёсць, паліва для лямп ёсць, 14 вугалю нема. Ёсць, трэба толькі занесці ўсё гэта, і у нас будзе паўночнае ззянне, трэба будзе легче спаць. До вечара, каб выспацца. Каніфоль фетишисты. Яно. Один на схемы палится, другий пялится, другий утарошчваецца, так. На жанчын трэба. Ну гэта мы ў ведзьмары робім. Вось бачыш, мне нават вожык за ўвагу рабіў, што я толькі і раблю, што гляжу на сцёгны. Усе ж разумеюць, што я гляжу не на сцёгны, правда? А трохі вышэй. Але ж, як ёсць. І декольте абавязкова, На жывых? А што на іх глядзець? Трэба мацаць? Невыправімыя. Што на іх глядзець ужывую? Кажаш, падыдзі бліжэй, трэба рукі пагрэць.
Што думаеце пра стварэнне 3D-друкарні фермы? А патлумач, што гэта будзе, як гэта будзе працаваць, бо я нічога пра гэта зараз не думаю. «3D кароў і расставіць іх на палях». Ачмурэнная ідэя. Мне падабаецца. Друкаваць 3D жанчын. Паладзін. Табе патрэбная сяброўка. Якая будзе здольная абдымацца. Так, ну што, 14, кажаце, так? Давай я скину. Раз, два, три, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Проверяем. 15. Было 2 у кишені, атрымліваецца. Усё, так. Сюди во гэтае. Колькі можам скінуць? Мы 20-ку назбіралі, мне трэба 18, каб было. 18 мы маем. 4 килограмма мяса у нас ляжаць звонку. Так, трэба ўзяць. Раз. Вось гэта ўсё бяром. Слухайце, а я ж не заправляў, правда? Во гэтае скінуў. Ой, наадварот. Не гэтае, а во гэтае. Так. Потым я вось тут скідаю. То, што мне не прыдасца, што мяне абцяжарвае. Гэта во гэтае. Канцавікі гэтыя. Сюды. Давай один. Лук, вядома, мы з сабой пацягнем. Гэтыя. Так, і во гэта трэба скінуць. Тканіна мне там патрэбна якая-небудзь ці не? А вугаль ёсць. Палкі 24. Ёб твою мать. I wonder if I can drop any of this gear. 25. Добра, хай застанецца адна і на ўсялякі выпадак. Так, сюды. Палки ёсць, вугаль ёсць, паліва ёсць, тканіна 6 нема. Шесть тканіны. Ой, блядь, мне ж было 8. Вось так, оп. Яшчэ што можна скінуць? Паходні хай будуць. Гэта з сабой, гэта з сабой. Так, 6 тканін маецца. Кедравы дрова ўзяў. Пітнай вады 3 літры трэба ўзяць. А, не, ставай, стаямба, не адсюль. За вадой трэба заляцець у будынак той рыбацкі. Толькі б не забыцца. Так, ёсць. Гэты 4 мяса мы ўзялі. 6 распалак. 6 распалак. Ёсць. Выдатна. Усё, 4 килограмма звонку. А навошта бульба? Гатаваць? Яна ж тут гатуецца. Тут ёсць розныя стравы. Ёсць усялякія супы. Вось. І іншае. Чакайце, паўкіля трэба скінуць. У гэтае.
Вось, ёсць супы, ёсць тушаныя усялякае, там бульёны і так далей, куды трэба бульба. Вось, тут жа ж ёсць цэлая кухня, 9 ці 12 рэцэптаў, якія можна сабраць. Мы маем там каля 5 зараз. Так, ідзем за вадой. Не забываймся. 3 літры яшчэ трэба напхаць вады сабе. Цірткі зайшла. Я уяўляю, як цірткі ашалела. Ты хочаш усе прыгатаваць? Мы будзем гэтае гатаваць, таму што зараз мы займаемся задачамі гандляра, каб здабыць сабе максімальны высокі ўзровень лагоднасці па стасунках паміж намі. Вось, адпаведна, мы пакуль што тут бадзяемся, вось гэта ўсё доўга выконваецца, мы яшчэ і замалёўваем мапы наваколлі. У нас будзе задача ў Steam, каб мы прыгатавалі ўсю ежу, якая даступная тут, у гэтай гульні. Мне падаецца, мы на да бягучага моманту яшчэ нічога не гатавалі. Таму будзе даволі проста ўзяць рэцэпты ўсе і па парадку спачатку 1, другі, трэці, гэтак далей пайсці. Вось, сярод гэтых рэцэптаў ёсць вельмі слушны пемікан, які дазваляе перацягваць грузы. Ён нам спатрэбіцца, калі мы пойдзем у бок забруджанай зоны, бо там ёсць шахта Лэнгдана. Шахта Лэнгдана, і нам туды трэба будзе зацягнуць прыблізна 75 кілаграмаў сушанага мяса і прыблізна пад сотку бярозавай кары. Вось, каб там перажыць 25 дзён. Пемікан топ, так. Ачыўкі, зразумеў. Во, добра, што зразумеў. Ну, крацей, мы робім, гуляемся на 100% дасягненняў, якія маюцца ў гульні ў Steam. То бок мы скончым усе дасягненні, якія даступны ў нас на гэтай складанасці. Там застанецца адно дасягненне, гэта на пакутах дажыць да 42-го дня, калі мы атрымаем апошнія дэбаф гэтым. Ну, пашкоджанне, хваробы, ці як яе зваць, не ведаю. Вось, і яшчэ ў нас застануцца па-за гэтай складанасцю сцэнары, ці як яны там завуцца. Вось, я ўжо забыў. Ну, крацей, там будзем бегаць ад прывіда. На працягу 3 дзён нам трэба будзе дабегчы да ваўчынай скалы. Вось, ну і шмат-шмат чаго іншага. Я зноў пачаў гуляць, Лёха, выбачаюся, што зробіш? Я, дарэчы, планую прыгатаваць пемікан у рэальнасці. Ціртхі, ты ж сур'ёзна? Ты настолькі крутая? А кажуць, што гэта не вельмі смачная ежа. Кажуць, пемікан ён такі, спецыфічны. Так, я спадзяюся, нічога не забыў. Можам зараз аддаць. О, вось што я забыўся. Трэба ж заваліць ваўка. Спачатку, а потым ужо ісці да хат. Вось мы зараз аддамо гэта ўсё і пойдзем паляваць на ваўка, які там бадзяецца. Так, пагналі. 14, 25 і 24 наступныя. Усё, перадаем бульбу. За бульбу, бляха, 18 дроў. Ашалеть. Всё? Усё, пайшлі. Ага, але я ўжо вырасціла і соп на поску, таму вопыт вар'яцкіх кулінарных праектаў маю.
Гэта жудасна, распавядзеш потым, як яно было. Ці я правільна памятаю, што сапраўдны пемікан, ён гатуецца з крывёю? Ці не? Так, тут жывёлы не з'явіліся. Там гэты абадзяга бадзяецца. Я вось не памятаю, ці даўно мы білі мядзведзя. Тут, падаецца, даўно. Але ён не мусіць з'явіцца яшчэ рана на яго. Так, злева у нас ваўкоў няма, вось на гэтай прасторы. То бок трэба заваліць толькі вось гэтага. Вельмі прыемна, Мікалай Лукашенка. Велькі дзенькі уданага стрыму. Ой, ты з кім зараз? Не знарок, што адбылося. Плоска-рымскі вайсковы энергетык з вінным воцатам падзевага мёду і траў. Накшталт ісопа. Не, ну гучыць як прыемная рэч нейкая. Так, чаму ён ад нас адыходзіць дупаю сваёю? Чаму ты не да нас тварам ідзеш? Ну павярніся. Дзякуй Богу, у нас цёпла яшчэ. Як там? Ужо хутка ноч, то бок ляжам паспаць на 2 гадзінкі літаральна. Так, ходим до хаты, лягаем на 2-3 гадзінкі і забіраем усё, што мы заслужылі. На аматара, але мне спадабалася, і на гэты год таксама засеяла. Польскія галасы ў галаве. Фэй кажа: «Дарэчы, Фэй, што такое не так з польскай мовай? Вы там з Лёхам некалі пыталіся у самурая, падаецца, ці добра размаўляем. Вам цяжка ўспрымаць польскую мову?» Мне складана. А чаму? Бо там, ну, калі так задумацца, там жа ж слова літаральна палова, такія самыя, як беларускія, толькі у іншых месцах стаіць націск, вось, ці даданы нейкі гук прыставачны. Калі параўноўваць менавіта з беларускай. Ты як у гэтым, у мемайсе надоечы мне жонка показывала, что типу чалік стаіць, пытаецца, ці ёсць у мяне сярод падпісчыкаў людзі, якія ведаюць польскую мову. Ось, таму што мне трэба вельмі пільна перакласці вось тое, што зараз будзе. Ён бярэ гэты пульверізатар і пшыкае ў бок, так пш-пш-пш-пш. Ось хто можа перакласці, перакладзіце. А ў беларускай бж-бж-дж-дж. Тыпу таго. Давайте 3 гадзінкі паспім. Пра Сілтангу? Боже, ну гэта што такое? Скуль вы гэтае слово бераце? Та ты шо, яшчэ жывы? Давай. Ну выдатна, пайшлі забіраць. Шо, змейная мова з Гаррі Поттера? Вось яно што. Хіра сабе аматары Гаррі Поттера ў мяне ў чаціку.
А ведаеце, што цікава, калі выходзіў «Уладар пярсцёнка», мне яшчэ было цікава. Але калі выйшаў «Гаррі Поттер», вось, я зразумеў, што я састарэў. Вось як яно было насамрэч. Таму «Гаррі Поттера» я глядзеў нават, я памятаю, што я ў кіно ніводнага разу не глядзеў яго. Вось, я нават не быў аматарам. І, ну, шчыра кажучы, паколькі ўсё было на хвалі «Гаррі Поттера» ў той час, калі выходзілі. Я памятаю, што апошнія часткі ўжо пасля трэцяй я глядзеў так, ведаеце, скрозь пальцы, яны мне вельмі не падабаліся з боку кіно. Можа, як частка сусвету яшчэ цікава было гэтае глядзець, але мне не. Колькі мне год, дастаткова шмат. Не магу сказаць, што вельмі шмат, ось, але проста пакуль кажу, што больш за 40. Усе ад «Гаррі Поттера» кіпнем ссуцца у чаціку. Курва, зараз закэнселят. Пераацэнены Гаррі. Я б, мабыць, так не казаў, што пераацэнены. Гэта добрае кіно. Але ў ім для мяне ўжо не было нічога асаблівага. Гэтая гісторыя мне, ведаеш, на сэрца не трапляла і ў галаву. Ось, таму як ёсць. О, дарэчы, ўжо 20 хвілін. Гэта 13:20 амаль што. Белбаскет, дзякую табе за гэтыя за пунктики. Вось, мабыць, я просто ўжо быў занадта дарослы, калі ён выходзіў. Каб вы разумелі, я гэтыя часткі ўсе я ўжо глядзеў разам з жонкаю. То бок, ну, і першую, і другую, трэцюю, чацвёртую, і да 7, карацей, так. А і там жа ж, я памятаю, нейкая частка выходзіла ў 2 эпізодах. Яшчэ я памятаю, штосьці такое было. То бок там, мабыць, 8 серый атрымліваецца, правда, іх? Усе на месцы. Каціная дубка. Даруйце, але не такое добрае, так сказаць, 6-7. Я не разумею вашей 6-7. О, добра. Так, то бок тут 2, тут рецепт і 6 бульбін. Выдатна. Выдатна. Я думаў, што гэта будзе 1 бульбіна, а тут 6 бульбін. Сексева ні туди, ні сюди. На кнігах потарскіх я вырасла, яшчэ заспела часы, калі яны былі ongoing. А вось «Уладар пярсцёнка». Ой, дзякую за гэта. Моладзь павылазіла, Белбаскет, не кажы. «Уладар пярсцёнка» доўга спрабавала паглядзець. Катаванне было. Толькі год таму упершыню зацаніла задавальненне ў беларускім перакладзе. А ведаеш, што я «Уладар пярсцёнка» упершыню паглядзеў і лічыў, што гэта была казка. Да тае пары, пакуль праз некалькі год мне не трапілася біяграфія. Хтосьці проста размаўляў у нейкім інтэрв'ю, а я гэта інтэрв'ю паглядзеў. Вось, і ён распавёў пра гэтага Толкіена. І я потым яшчэ раз вось з гэтага пункту гледжання паглядзеў. І мне вось у другі раз зайшло нават больш. Тое, што гэта твор не фантастычны, не фантазійны, а хутчэй філасофскі. Вось. Але шчыра скажу, шмат што ўсё роўна засталося незразумелым. Поттераманы самыя эмпатычныя людзі, інтэлектуальныя. Фэй накаляе аўдыторыя. А ну бляха, не ўсе ТВ-палоне з дзяцінства глядзелі. Жак Шарк, я разумею, што не ўсе. Вось. У мяне шло ТВП-1 заўсёды было па ТВ, а потым яшчэ і Пальсат дадаўся. Але
Але неяк усё роўна гэта было побач заўсёды польскасць гэтая. Ты ж ведаеш, у горадні былі нават раёны, дзе польскасць, скажем так, была вельмі распаўсюджаная. Вось, і людзі гэтым вельмі ганарыліся, што яны палякі. Спрабавалі па-польску размаўляць і гэтак далей, гэтак далей. А што, сракі зараз палыхаць пачнуць? Мо і так, мо і так. Ну зараз з'явіцца апанент, які табе скажа, што ніхера падобнага, Гаррі Поттер гэта вялікі твор. Вось, які трэба вывучаць у школах. Таму што, вось сюды паглядзі, а тут памацай. Зразумеў? Боўдзіла, ці не зразумеў? Палякі таксама імперцы? Я лічу, што так. Я лічу, што імперцы. Давай. Я тут. Ой, калі мы ўжо з табой скончым гэты трейд? Калі гэта нарэшце завершыцца? Пальчаткі, тэрмабіялізм, вітамін С, так. Вось што мне трэба. Кромкачынае пяро, 9 раслінак пазбіраць. Гэта мы, мабыць, пойдзем за карой. Ведаеце, мы пойдзем за карой, мы пойдзем на загадкавае возера. З загадкавага возера мы пойдзем на гэтую ваўцешную даліну. Вось так. Колькі ж мне трэба яго? Колькі я магу агулам? 10. 30 літраў воды. Ну, але вось гэта я магу сабраць. Добра, давай 5, пакуль што. 1000. Вось каб ведаць, ці шмат не спатрэбіцца гэтага вітаміна С там у пад зямлёю. Бо я б яго 10 забраў бы, шчыра кажучы. Так. Што гэта ўсе на месцы? Больш неж палавіну шляху праз 200 гэтых бітаў. Дзякуй. Так, Максим, ты уладара персцёнка так і не прачытаў. Прачытаў у арыгінале нават. Я чытаў і расійскую, памятаю, кавалачак невялічкі, але потым не трапіўся ў рукі ангельскі, і я ангельскі чытаў. І гэта было ачмурэнна. Слухайце, калі вы не чыталі раптам, гэта ачмурэнны роман. Нашмат лепш зайшло ў параўнанні з кіно. Вось, усім раю. Трэба будзе, дарэчы, набыць сабе на беларускай, пакласці на палічку. Так, давай. Яловыя дровы, добра. 6. Хай будзе 6, добра. Так. Усё, мабыць. Распалкі гэтыя. Авіатары гэтыя. Any cured hides. І не хачу, слухайце. Мабыць, дастаткова будзе. Бо тут нічога больш мне не цікава. Соль, вядома, было б добра. Давай, слухай, соль. Усё, дастаткова. Так, мы узялі, паціху будзем выконваць, пойдзем, дарэчы, на наступным стрыме ў шпацыр па гэтых 3 зонах, які я зараз апісаў, каб паздабываць сабе гэты бярозку. Ночы завезла маленькая дрэўца, дзякуй, мы гэта ўсё бачылі. Вось, а на бягучы момант, мамаць, з гэтым усё. Са стрымом маецца на ўвазе. Будзем разыходзіцца. А беларускую версію ж на 2 пераклады маецца, першая нават Трашкевіцы. Не, я не набываў яшчэ прабаяюсь, намагаюся ашчадзіць сабе грашэй, каб усё гэта зачапіць. Так, што мы маем? Сярэдзіна ночы. Того тутэйшых наваліла тут знянацку. Ну так, трохі набеглі людзі. Так, усё. Амаль раніца, давайте так зробім яшчэ вось. Каб прачнуцца раніцай было у нас будзе шпацыр. Сюды.
Ось так. І лягаем спаць на гадзінку. Так, дзе ты першую мо ўжо і не набыць, трымай спасылачку, я калісьці нават сайцік рабіў. Лотрбел? Чакай, што за яно? Звязь персёнка, вяртанне караля. Угу. А я купляю тут у Польшчы ж напрамую у гэтага Янушкевіча. З ягонай крамы, таму. Раптам што, нічога страшнага. Калі-небудзь дык знайду. Можа будзе перавыданне, хутчэй за ўсё. Будзе яшчэ адна версія, таму што гэта адзін з найпаспяховейшых раманаў, якія нарабілі. Гэта першы пераклад. Усё, шаноўны, дзякуем велічэзны. Мы будзем разыходзіцца з вамі. Што там на вуліцы ў нас дзеецца? Усім вам велічэзны дзякуй. Не бачыліся з вамі 2 дні, пабачымся заўтра яшчэ у Ведзьмары. Вось, гэта першы пераклад, уже даволі стары. Зразумела. Вось, паглядзім на твічы, ці можна вас перадаць куды далей. Што у нас тут? А у нас... а чаму слухаць Раліф не стрыміць? Цікава. Ну, пойдзем давайте да Ярослава. Гаспадара Ярослава неяк яму шанцуе, мы яго даволі часта бываем. Дзякуй яшчэ раз усім. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Заўтра пабачымся ў Ведзьмары. Вось, вам добра адпачыце ў чацвер. Не перанапружвайцеся. Заўтра пятніца. Усім пакуль. А ну, і мені треба тоді вище. Оп. Секундочку.